Сёння казку вам раскажу на беларускай мове. Казка называется «Алёнка». Жылі-былі дзед да баба, і была ў іх дачка Алёнка. Ды ніхто з суседзяў не называў яе па імені, а ўсе звалі крапіўніцай. Вунь, кажуць, крапіўніца сваю сіўку павяла пасвіць. Вунь, крапіўніца з лысуном у грыбы пайшла. Сабака так называецца лысун. Толькі і чуе Алёнка, крапіўніца ды крапіўніца. Прыйшла яна аднойчы дадому з вуліцы і скардзіцца матцы. Чаму гэта, мамка, ніхто мяне па імені не называе? Маці ўздыхнула і кажа: таму што, дачушка, што ты ў нас адна, няма ў цябе ні братоў, ні сясцёр, расцеш, як тая крапіва пры плоце. А дзе ж мае браты і сёстры? Сясцёр у цябе, кажа маці, няма, гэта праўда, а братоў было 3. Дык а дзе ж яны, мамка? А хто іх ведае? Як я цябе яшчэ ў калысцы калыхала, паехалі яны ў свет за лютымі змеямі-смокамі ваяваць. Сабе і людзям шчасце здабываць. З таго часу і не вярнуліся. Дык я, мамка, пайду іх шукаць. Не хачу, каб мяне крапіўніцай называлі. І як маці і бацька не ўгаворвалі яе, нічога зрабіць не маглі. Тады маці і кажа: адну цябе я не пушчу, малая ты яшчэ для такой дарогі. Запрагай сіўку і едзь. Сіўка наша старая, разумная, яна завязе цябе да братоў. Ды глядзі, нікуды на ноч не заязджай. Едь як дзень, так і ноч, пакуль братоў не знойдзеш. Запрэгла Алёнка сіўку, узяла хлеба на дарогу і паехала. Выехала за вёску, бачыць, бяжыць за возам і стары іх сабака лысун. Хацела Алёнка назад яго прагнаць, ды перадумала. Няхай бяжыць, весялей будзе ў дарозе. Ехала яна, ехала. Прыехала да перакрыжвання дарог. Сіўка спынілася, назад паглядае. А Алёнка пытаецца ў яе: заржы, кабыліца, скажы мне, сівіца, на якую дарогу цябе кіраваць, дзе мне родных брацейкаў шукаць? Тут сіўка галаву ўзняла, заржала, на левую дарогу паказала. Алёнка пусціла яе па левай дарозе. Едзе яна чыстымі палямі, едзе цёмнымі барамі, прыехала на сутонне, змярканне ў вялікую пушчу. Бачыць, стаіць у пушчы пры дарозе хатка. Толькі Алёнка даехала да хаткі, як выбегла адтуль некая гарбатая кабеціна з доўгім носам. Спыніла Алёнку і кажа ёй: куды ты, неразумная, едзеш супраць ночы? Цябе тут ваўкі з'ядуць. Заставайся ў мяне, пераначуеш, а заўтра па відну паедзеш. Пачуў гэта лысун і зацяўкаў паціху. Цяў-цяў, не казала маці ночак начаваці? Цяў-цяў, не кабета гэта з табой размаўляе, гэта ведзьма, бабарыха, злыя думкі на цябе мае. Ну, але не паслухала Алёнка лысуна, засталася начаваць у хатцы. Распытала ведзьма бабарыха у Алёнкі, куды яна едзе. Алёнка ўсё ёй і расказала. Ведзьма ад радасці аж падскочыла. Гэтыя браты Алёнчыны, думае яна, напэўна, і ёсць тыя асілкі, якія ўсю яе радню свету звялі. Цяпер яна з імі расправіцца. Назаўтра ведзьма ўстала, прыбралася, як на кірмаш. А ўсё Алёнчынае адзенне схавала і будзіць яе. Уставай, паедзем тваіх братоў шукаць. Устала Алёнка, глядзіць, а адзення няма. Як жа я паеду, бядуе Алёнка. Прынесла ёй ведзьма старыя жабрацкія разманы, такія размеры здаровыя. На, кажа, добра цябе будзе і такое адзенне. Адзелася Алёнка, пайшла сіўку запрагаць. Узяла ведзьма нож і таўкач. Села яна як пані, а Алёнку за хурмана пасадзіла. Едуць яны, а лысун бяжыць збоку ды цяўкае. Цяў-цяў, не казала маці ночак начаваці. Цяў-цяў,
Ведьма-бабарыха паненкаю сядзіць, на цябе, Алёнка, гадзінай глядзіць. Пачула гэта ведьма-бабарыха, схапіла таўкач і шпурнула ў лысуна. Лысун заезджаў, перабіла яна ведьма нагу яму. Алёнка заплакала. Бедны, бедны лысун, як жа ты цяпер без нагі будзеш бегчы? Сціхні, пагрозіла ёй ведьма, а то і табе так будзе. Едуць яны далей. А лысун не адстае, на 3 нагах скача. Даехалі да новага перакрыжавання. Сіўка спынілася, Алёнка пытаецца ў яе. Заржы, заржы, кабыліца, скажы, скажы мне, сівіца, на якую дарогу цябе кіраваць, дзе мне родных брацейкаў шукаць? Сіўка заржала, на правую дарогу паказала. Цэлую ноч ехалі яны цёмнаю пушчай па правай дарозе. Раніцай выехалі на луг, бачаць, перад імі шаўковы шацёр стаіць, а каля яго 3 жарабкоў пасецца. Сіўка весела заржала і павезла Алёнку з ведзьмай проста да шатра. Алёнка зарадавалася. Гэта тут, напэўна, мае браты жывуць. А ведзьма злосна цыкнула на яе. Маўчы лепш, тут жывуць не твае браты, а мае. Пад'ехалі да шатра, выходзяць адтуль 3 статныя хлопцы-малайцы. Твар у твар, волас у волас, голас у голас. Ведьма саскочыла з возу і да іх. Як вы маецеся, браткі? Я ўвесь свет звандравала, сваю галоўку стурбавала, усё вас шукала. Дык гэта ты, наша малодшая сястра? Пытаюцца браты-асілкі. Але, кажа ведьма, ваша родная сястра. Кінуліся браты да яе, давай цалаваць, на руках падкідаць. Так рады, што і сказаць не можна. Бач, дзівяцца яны, як доўга мы ваявалі. Сястра, за гэты час нас сястра не толькі вырасла, а яшчэ і пастарэла. Ну ды нічога, усіх ворагаў мы пазнішчалі, засталася толькі адна ведьма-бабарыха. Як знойдзем яе, спалім, і тады да хаты мы ўсе разам паедзем. Пачула гэта ведзьма і аж ухмыльнулася. Цяпер паглядзім, хто каго спаліць. А якая гэта сястрыца дзяўчынка з табою прыехала? Пытаецца старэйшы брат у ведзьмы. А гэта мая наймічка, адказала ведьма-бабарыха. Яна ў мяне за хурмана ездзіць і маю кабылку пасе. Добра, кажуць браты. Яна і нашых тады коней няхай пасвіць будзе. Павярнулася ведьма, гукнула строгім голасам да Алёнкі. Чаго сядзіш? Выпрагай сіўку, ды вядзі пасвіць. Заплакала Алёнка, пачала сіўку выпрагаць, а браты падхапілі ведьму-бабарыху на рукі і панеслі ў шацёр. Пачалі частаваць, трактаваць. Есць ведьма-бабарыха п'е, а сама думкі думае. Як палягуць спаць, дык я усіх іх і парэжу. Тым часам Алёнка сядзіць на лузе каля коней і спявае плачучыя песні. Сонейка, сонейка, сырая зямліца, дробная расіца, а што ж мамка моя робіць? Зямля і сонца ёй адказваюць. Кросны тчэ, залатым паяском павівае, дачку Алёнку з братамі дома чакае. Выйшаў меншы брат з шатра, заслухаўся, вярнуўся назад і кажа. Ведаеш, сястрыца, вы ведаеце, браткі, ці то птушка на лузе шчабеча, ці то дзяўчына спявае, але так жалосна, што аж сэрца хапае. Гэта моя наймічка, кажа ведьма-бабарыха. Яна на ўсе штукі здатная, толькі да работы лянівая. Выйшаў тады сярэдні брат. Паслухаў, хоць ведьма і не пускала яго. Паслухаў ён жаласную песню Алёнкі, а потым чуе, як сабака лысун зацяўкаў. Цяў-цяў-цяў, ведьма-бабарыха ў шатры сядзіць, на чужых братоў гадзінай глядзіць, булкі есць, віны п'е,
мёдам запівае, а родная ж сястрыца слёзы пралівае. Вярнуўся сярэдні брат і кажа да старэйшага: «Пайдзі, паслухай». Пайшоў і старэйшы брат, а сярэдні брат бокам глядзіць за ведзьмай, не спускае бабарыхі з глаз. Паслухаў старэйшы брат аленчыну песню, паслухаў, што сабака лысун сказаў пра ведзьму бабарыху, і аб усім здагадаўся. Пабег ён тады да Алёнкі, схапіў яе на рукі і прынёс у шацёр. «Вось, — кажа да братоў, — хто наша сапраўдная сястра, а гэта падманшчыца, гэта ведзьма бабарыха». Расклалі браты вялікае вогнішча, спалілі на ім ведзьму бабарыху, попел па чыстым полі развеялі, каб і духу яе не было, а потым згарнулі шаўковы шацёр, ды вясёлыя усе разам паехалі да сваіх бацькоў. Вось і казачкі канец. Хто слухаў, маладзец.